Сёння працягнем знаёміцца з бабруйчанкамі, якія пакінулі след у гісторыі. У мінулы раз я расказвала пра лёс Галіны Руднік, а таксама ейнай рэпрэсаванай маці Ганны Ганчарэнкі ды цёткі Барбары Вершбаловіч. А зараз прыгадаем жыццяпіс першай ледзі Ізраіля з нашага горада, Рахель Шазар Кацнельсон, што ўвайшла ў гісторыю як актывістка жаночага руху. Таксама раскажу пра Веру Харужую. Так, тую самую рэвалюцыянерку, у гонар якой назвалі школу Бабруйску. Вы здзівіцеся, бо насамрэч вядомая бабруйчанка мела нетрывіяльнае, поўнае небяспечных прыгодаў жыццё, з малавядомымі старонкамі, якія вельмі яе ачалавечваюць, у адрозненне ад пляскатых агітак, вырабленых у савецкія часы. Вітаю, гэта падкаст «Міфічны Бабруйск», дзе я расказваю гарадскія міфы і легенды, а таксама рэальныя гісторыі з разынкай. Бо гэта і ёсць тое, што любое месца ў свеце робіць прывабным і магічным. Гісторыя 10. Легендарныя бабруйчанкі ў жаночым руху і рэвалюцыі. Мая першая гераіня Рахель Шазар Кацнельсон нарадзілася ў Бабруйску, у заможнай сям'і. Маці Зельда Лена Разоўская была дачкой рабіна. Бацька лесапрамысловец Нісан Кацнельсон. Бацькі шмат увагі надавалі адукацыі да развіццю сваіх 6 дзяцей, што, відаць, і стала лёсавызначальным. Ажно 5 з іх бралі непасрэдны ды актыўны ўдзел у станаўленні ізраільскай дзяржавы. Рахель нарадзілася ў кастрычніку 1885 года. У 8 гадоў дзяўчынка паступіла ў падрыхтоўчы клас прыватнай гімназіі Ганны Лазаравай. Там дзяўчаткі з заможных габрэйскіх сем'яў маглі атрымліваць веды цягам 4 гадоў. І калі яшчэ ў 19 стагоддзі адукацыя дзяўчатак, за рэдкімі выключэннямі, была арыентаваная на выхаванне добрых жонак ды маці, якіх вучылі рукадзеллю ды слугаваць мужчынам, то бліжэй да пачатку 20 стагоддзя сітуацыя, хоць і з рыпеннем, пачала мяняцца. У жаночых гімназіях, у тым ліку ў той, дзе вучылася маленькая Рахель, выкладалі як гуманітарныя, так і дакладныя навукі. Ганна Лазарава была прыхільніцай прасунутых ды сучасных метадаў навучання, то выпускніцы мелі добрую базу ведаў, што дазваляла ім працягваць вучобу далей, але дысцыпліна была суровай. Рахель добра спасцігала гуманітарныя прадметы, асабліва ёй падабалася пісаць сачыненні, але дакладна ішлі цяжка. Таксама дзяўчынка вывучала іўрыт дома з настаўнікам. Але яна мела непаседлівы характар, вольналюбны. У межах гімназіі з яе правіламі яна адчувала сябе як у клетцы. Бацькі пайшлі насустрач жаданням дачкі, якая не хацела больш вучыцца ў Лазаравай, ды адправілі 12гадовую Рахель вучыцца ў Крэменчуг. У гэтым украінскім горадзе быў філіял сямейнага прадпрыемства Кацнельсонаў, таму бацька і старэйшы брат Рахель часта туды ездзілі, ды адведвалі яе. У 1903 годзе няўрымслівая бабруйчанка вяртаецца ў родны горад, дзе здае экзамены ў гімназіі Лазаравай, якая стала 8гадовай, за поўны курс навучання. 18гадовую дзяўчыну закруціў вір сіянісцкага ды сацыялістычнага рухаў, што былі папулярныя ў той час у Бабруйску. Яна пачала наведваць моладзевыя сходы, дзе знайшла сябровак ды сяброў, якія падзялялі яе погляды. Многія з іх жадалі ехаць у Палесціну, каб браць непасрэдны ўдзел у паўстанні габрэйскай дзяржавы. Але спярша трэба было трымаць добрую адукацыю, каб прынесці карысць на новым месцы. Але ў тыя часы ў расійскай імперыі габрэйскай дзяўчыне атрымаць вышэйшую адукацыю было цяжка, і Рахель паехала ў Берлін. Там дзяўчына вывучала нямецкую мову ды наведвала лекцыі ў вышэйшай школе іўдаізму. Але праз год бабруйчанка паехала ў Пецярбург, дзе спасцігала літаратуру ды гісторыю на вышэйшых жаночых курсах. Гэтыя курсы, бястужаўскія, былі аднымі з першых жаночых вышэйшых установаў у расійскай імперыі. Адкрылі іх у спробе спыніць масавы выезд маладых жанчын за мяжу па вышэйшую адукацыю. То бок не таму, што шчыра хацелі даць вышэйшую адукацыю жанчынам, а каб трымаць іх побач, навідавоку. Вось такая неспадзяваначка. Вядома ж, курсы былі платныя, патрабавалася нават даведка аб наяўнасці сродкаў для нябеднага існавання.
Таксама яны не мелі такога шырокага выбару прадметаў, у адрозненне ад мужчынскіх. І, канешне ж, дзяўчат працягвалі кантраляваць як маглі. Напрыклад, ім забаранялі выкладаць фізіялогію чалавека і жывёл, натуральную гісторыю ды гісталогію. А для залічэння на курсы патрабаваўся пісьмовы дазвол бацькоў або апекуноў. Жыць курсісткі маглі толькі дома, або ў сваякоў. Наймаць жыллё ім не дазвалялася. Але вернемся да Рахель. Адначасова з літаратурнымі ды гістарычнымі яна пачала наведваць лекцыі на вышэйшых курсах усходазнаўства Давіда Гінзбурга, на якіх выкладалі выбітныя габрэйскія навукоўцы. Нягледзячы на тое, што расійскі ўрад не даў курсам Гінзбурга дазвол на выдачу дыпломаў дзяржаўнага ўзору, яны мелі поспех сярод моладзі. Менавіта там Рахель пазнаёмілася з земляком, з якім склалася добрае сяброўства. Звалі яго Залман Рубашоў, што прыехаў у Пецярбург з беларускага мястэчка Мір, але да яго мы вернемся пазней. У 1911 годзе Рахель вяртаецца ў Бабруйск, каб развітацца з ім назаўсёды. Усяго праз год яна выправіцца ў доўгую дарогу, у Эрэц Ісраэль, што азначае зямля запаветная, дзе яе ўжо чакалі сяброўкі ды сябры. На новым месцы Рахель першы час займалася сельскагаспадарчымі працамі на беразе возера Кінерэт, будавала дарогі, лекавала людзей, але праз некалькі гадоў атрымала магчымасць займацца любімай справай – навучаць дзяўчат, якія толькі прыехалі іўрыту, а таксама габрэйскай гісторыі. Адначасова яна са старым бабруйскім сябрам Берлам Кацнельсонам займаецца арганізацыяй працоўнага прафсаюзнага руху, а таксама піша для газет на тэматыку правоў працоўных. З часам Рахель намацвае свой шлях у грамадскім жыцці. Гэта жаночы міжнародны рух, у якім яна бярэ актыўны ўдзел. Яна ахопленая ідэяй стварэння навучальнай установы для працоўных жанчын. Трэба адзначыць, што наша зямлячка была прагрэсіўнай не толькі ў кірунку сваёй дзейнасці, але і ў асабістым жыцці. Замуж Рахель не спяшалася, нягледзячы на тое, што ў пачатку 20-го стагоддзя дзяўчат літаральна елі сваякі ды грамадства, калі тыя, як казалі, заседжваліся ў дзеўках. Рахель жа пабралася шлюбам у 35 гадоў. І здарылася гэта пасля таго, як у Палесціну прыехаў яе сябар з пецярбургскага перыяду жыцця. Так, той самы Залман Рубашоў. Яны святкуюць у Іерусаліме, а пасля едуць у Вену, куды Залмана адпраўляюць прадстаўляць інтарэсы насельніцтва Эрэц Ісраэля. У наступным годзе Рахель нараджае дачку, якую называе Родай, у гонар жонкі свайго брата, якая настаўнічала ў школе Ханы Лазаравай. Праз 3 гады сям'я вярнулася ў Іерусалім, дзе Залман займае пасаду сакратара ў Федэрацыі працы, Гістадруце. Рахель Рубашова-Кацнельсон, а менавіта так яна пачала сябе называць, працуе ў накірунку стварэння прафсаюзнай прэсы, а таксама ў арганізацыі жаночага працоўнага руху. У 1924 годзе яна стала сябрай рады Гістадрута ў пытаннях культуры, а ў 1930 годзе уваходзіць у склад выканаўчага камітэта жаночай працоўнай рады. А яшчэ праз 4 гады рэдагуе жаночы часопіс. І так пачынаецца яе шлях у літаратурна-публіцыстычную дзейнасць. Пра тое, што Рахель была смелай жанчынай, сведчыць той факт, што ў 1938 годзе яна едзе ў Варшаву чытаць лекцыі ў габрэйскія навучальныя установы. Для разумення патлумачу, што адбывалася ў той час з габрэйскім пытаннем у Польшчы. Бо нам шырока вядома пра антысеміцкія настроі Германіі ў 30-е гады і пасля, але ў Польшчы яны таксама мелі месца. Згодна з Канстытуцыяй 1921 года забаранялася любая дыскрымінацыя паводле рэлігійных, расавых ці нацыянальных прыкметаў. Габрэям была гарантаваная нацыянальная школа. Але пачынаючы з 1923 года негалосна існавала пэўная колькасць месцаў для студэнтаў-габрэяў. Спярша яна дасягала 20%, але пасля антысеміцкіх выступаў гэтая лічба зменшылася. Пасля пачаліся патрабаванні, каб габрэяў наогул не прымалі ў вышэйшыя навучальныя установы, а для тых, хто ўжо вучыўся, на задніх шэрагах аўдыторыяў ставілі адмысловыя габрэйскія лавы, якія называлі гета за партамі.
Таксама габрэям адмаўлялі ў працы ў дзяржустановах. Было звольнена некалькі тысячаў чыгуначнікаў толькі праз нацыянальнасць. Можна ўявіць, якое адчуванне небяспекі было ў паветры тагачаснай Варшавы, куды прыехала Рахель дзеля лекцыяў. А хутчэй за ўсё, яшчэ і каб маральна падтрымаць студэнтак ды студэнтаў, ды заклікаць іх ехаць у Палесціну, каб будаваць новы дом, з якога іх ніхто не зможа выгнаць. Тым часам Рахель працягвае пісаць, і ў 1946 годзе за кнігу «Нары, сэды, зацінкі» атрымлівае прэмію Брэнера, адну з найбольш прэстыжных ізраільскіх літаратурных узнагародаў. Адметна, што кніга была прысвечаная жаночаму пытанню. Яшчэ праз год Рахель едзе ў складзе дэлегацыі на сіянісцкі кангрэс у Базель і адразу адтуль выпраўляецца ў Германію. Там яна дапамагае габрэям, што выжылі пасля канцлагераў, перабрацца ў Ізраіль. У 1949 годзе муж Рахель бярэ сабе імя Залман Шазар. Яго прызначаюць міністрам культуры маладой дзяржавы Ізраіль, а пасля ён займае розныя дзяржаўныя пасады. У 1958 годзе дзейнасць Рахель Шазар Каснельсон адзначаная дзяржаўнай прэміяй як выбітная грамадская дзеячка. А яшчэ праз 5 гадоў яна становіцца першай лэдзі Ізраіля, бо яе мужа абіраюць прэзідэнтам. Ён застаецца на пасадзе да 1968 года. А Рахель усе гэтыя гады працягвае займацца літаратурнай ды выдавецкай дзейнасцю. Яна складае анталогію, піша кнігу пра зямлю Ізраіля, артыкулы ды эсэ. Памерла Рахель Шазар Каснельсон у 1975 годзе. Наша зямлячка пражыла доўгае жыццё, а яе дзейнасць і прыклад паўплывалі на многіх ізраільскіх жанчын, якія ішлі ў навуковую або грамадскую дзейнасць. Яшчэ адна гераіня гэтага выпуску – Вера Харужая. Нарадзілася яна ў Бабруйску ў 1903 годзе. Пра яе маці, як гэта часта трапляецца ў біяграфіях вядомых людзей, мала вядома. Толькі тое, што звалі яе Александра і была яна хатняй гаспадыняй. Бацька Захар служыў у паліцыі да 1908 года. Ёсць звесткі, што ён быў звольнены за адмову страляць у дэманстрацыю працоўных. Пасля звальнення Захар доўгі час не меў працы, пакуль не ўладкаваўся дзясятнікам па асушцы балотаў. Таму яго шматдзетная сям'я пераехала ў Мазыр. Цікава, што 3 дачок Харунжых звалі Вера, Надзея і Любоў, старэйшага сына Васіль. У Мазыры Вера вучылася ў гімназіі, а пасля ў школе другой ступені. Яшчэ ў падлеткавым узросце яна захапілася рэвалюцыйнымі ідэямі, ды захавала гэтую прагу да пошукаў свабоды і справядлівасці на ўсё жыццё. Пасля заканчэння школы ў 1919 годзе 16-гадовая Вера працавала на сям'ю заможных сялян, пасля настаўніцай у вёсцы. Але ўсё гэта было не для яе. Наперадзе чакалі вялікія справы. Дарэчы, калі я ўзгадвала сям'ю Харунжых, не памылілася з прозвішчам, бо менавіта так, з літарай «Н» і пісалася прозвішча Веры пераважную частку яе жыцця. Але літара згубілася ў 1935 годзе, пасля арышту, пра які я раскажу пазней. Веру прымаюць у камсамол, і яна здабывае модны тады сярод камсамольцаў лук, скураную куртку ды мужчынскую шапку. Дарэчы, дастаць у тыя гады скуранку было няпроста. Некаторыя модніцы ды моднікі літаральна галадалі, каб ушчадзіць грошы на галоўны атрыбут рэвалюцыйнай моды. Бо форменныя курткі лётчыкаў і шафёраў часоў Першай сусветнай вайны зрабіліся на пэўны перыяд маркерам і сігналам, што чалавек мае дачыненне да пралетарыяту. Што тычыцца справаў, то моладзь арганізоўвала школы, у тым ліку для непісьменных дарослых, ездзілі па сёлах з агітацыямі, утралявалі мясцовасць. А яшчэ займаліся па сутнасці санкцыянаваным рэкетам, забіралі прадукты ў сялян пад выглядам падаткаў і рабілі гэта са зброяй у руках. Бо бандытамі лічыліся нават звычайныя сяляне, якім новыя парадкі не падабаліся і якія не хацелі развітвацца са здабытымі цяжкай працай харчамі. Харужая верыла, што мае дачыненне да стварэння новага жыцця, будучыні, у якой усе будуць роўныя, вольныя ды шчаслівыя. Яна нават запісалася ў добраахвотніцы ў Чырвоную армію, ды ўдзельнічала ў грамадзянскай вайне.
Паводле афіцыйнай гісторыі лічыцца, што яна змагалася з атрадамі Булак Балаховіча. Але сама Вера пісала ў артыкуле, што іх моладзевы атрад заспеў толькі адступленне балахоўцаў, ды не паспеў падужацца з ідэйнымі ворагамі. Дарэчы, пра сваю камсамольскую дзейнасць Веры давялося вярнуцца ў Бабруйск яшчэ раз, дзе яна працавала нейкі час загадчыцай палітычна-асветніцкага аддзелу. А пасля сканчэння вайны жыла ў Мінску, дзе працавала ў камсамоле ды вучылася ў партыйнай школе. Вось як тагачасную Веру апісвала адна з яе выкладчыц. У Верачкі, так мы прывыклі яе называць, былі светла-шэрыя вочы з сінінкай, якія свецяцца, лёгка і хутка загараюцца, з лукавінкай. Стрыжаная, светлая шатэнка, са злёгку кучаравымі, мяккімі валасамі, злёгку растрапанымі. Яна не была прыгожай у звычайным сэнсе гэтага слова, не валодала вытанчанасцю, была па-юнацку вуглаватая, рэзкая ў рухах. Разам з тым яна была чымсьці прывабная, і міма яе нельга было проста так прайсці. У яе быў прыемны твар, вельмі мілая усмешка, праз якую асвятляўся ўвесь твар. Яна была трохі вышэй сярэдняга росту, худзенькая, але поўная энергіі, бадзёрая, актыўная, дзейная, жыццярадасная і жыццялюбная. Была апранутая ў адзежку, выдадзеную ў партшколе. Паліто, што служыла ва ўсе часы года, спадніца, талстоўка, фуражка. Я не памятаю яе ў іншым адзенні. Гэты перыяд Вера пасля назаве самым шчаслівым, бо мела кола аднадумцаў, цікавыя знаёмствы ды вечарынкі. Адным з блізкіх яе сяброў быў Анатоль Вольны. Было гэта сяброўства або закаханасць дакладна невядома. Сучаснікі Веры згадвалі, што толькі аднойчы бачылі іх абдымкі. Лічыцца, што ў гонар Вольнага ёй быў абраны адзін з творчых псеўданімаў – Анатолька. На карысць таго, што паміж Верай ды Анатолем былі толькі сяброўскія стасункі, сведчыць і той факт, што ў 1923 годзе Харужыя выйшла замуж за польскага дзеяча Камінтэрну Станіслава Скульскага-Мертанца. Дарэчы, сямейнае партыйнае жыццё Вера таксама сумяшчала з творчасцю. Пісала вершы, артыкулы, працавала рэдактаркай газеты «Малады араты». Што ж тычыцца Вольнага, яго любілі жанчыны, бо быў весялуном, пісаў фельетоны, сцэнары, марыў ствараць нацыянальнае кіно і быў таленавітым, але пры гэтым у пэўных абставінах мог пайсці нават супраць сяброў, быў чалавекам з гнільцой. У час першай хвалі рэпрэсіяў, напрыклад, ён кпіў з ахвяраў. Але ў тыя юнацкія часы Вера, вядома ж, гэтага не адчувала. Пасля Анатоль моцна расчаруе Веру ў момант, калі ёй больш за ўсё будзе патрэбнае сяброўскае спрыянне. Але пра гэта раскажу крыху пазней. Пасля 3 гадоў сталічнага жыцця Харужая зноў трапіла ў адмысловы атрад, што закідаў дыверсійныя групы ў заходнюю Беларусь. Афіцыйна гэта тлумачылася змаганнем з бандытызмам. Так Вера стала Веранікай Карчэўскай, што настаўнічала пад Беластокам. Але асноўнай яе мэтай было агітаваць, ствараць камсамольскія суполкі, пашыраць камунізм праз літаратуру ды сходы. Дапамагала дзяўчыне веданне некалькіх моваў. Яна свабодна размаўляла па-беларуску, польску, па-руску, ведала нямецкую мову ідыш. Дарэчы, габрэйкі яе наогул прымалі за сваю. Але ў верасні 1925 года Веру арыштавалі. Яна была асуджаная на 8 гадоў. Тэрмін адбывала ў жаночай турме Фардон у Быдгашчы. Умовы там былі даволі мяккія, і Харужая мела магчымасць вучыцца, весці перапіску, чытаць, мець стасункі з паплечніцамі. Яна пісала сястры: «Не турбуйся пра мяне, мне добра, так добра, наколькі можа быць добра ў турме». А брату пісала, што не мае нават хваробаў, уласцівых зняволеным, хіба што сэрца не ў парадку. Але і гэта Вера прыпісала ў вынікі нервовага разладу. Жанчына азначала, што час для яе ляціць хутка, радавалася, што можа бачыць, нават у турме, як змяняюцца поры года. Раіла блізкім схадзіць у лес вясной, каб нарваць кветак. Час знаходжання Веры ў польскай турме на тэрыторыі СССР выйшла кніга з назвай «Лісты на волю».
Яна складалася з лістоў харужай, да родных і сяброў. Прадмову да выдання напісала Надзея Крупская, але дзеля бяспекі аўтаркі яе імя замянілі на псеўданім польская камуністка. Але не было ў гэтым ліставанні нечага важнага, звестачак ад самага блізкага сябра, Анатоля Вольнага. Вера спрабавала даведацца пра ягоны лёс больш за 3 гады, праз сяброў. Зноў пытаюся пра Толю. Дзе ён, які ён і што з ім? Напішы ўсё, што ведаеш. Ох, як я хачу знайсці яго. Або Толік у сваім упартым маўчанні вытрыманы на 100%. І вось яшчэ адзін з лістоў. Думка пра Вольнага зганяе мяне ўсмешку ў самую радасную хвіліну. Для мяне гэта гром сярод яснага неба. Мне балюча, балюча. Я не хачу з гэтым пагадзіцца. Чорт пабяры, непрыемна, калі тэорыя ператвараецца ў практыку не наогул, а на адным з блізкіх сяброў. А ў дзень, калі Вера даведалася, чаму ж Вольны з ёй не камунікуе, напісала: «Шмат разоў пыталася цябе, што з В, цяпер ужо ведаю. Той дзень, калі я даведалася, быў для мяне адным з самых горкіх у турме. Што ж адбылося?» Хутчэй за ўсё, Вера Харужая даведалася пра скандал, які адбыўся ў 1926 годзе і літаральна паставіў на вушы літаратурныя колы сталіцы. Гэтая гісторыя была нават апісаная ў артыкуле газеты «Чырвоная змена» пад назвай «Мярзавец». Аказалася, Анатоль пасля ад'езду Веры на заданне працягваў баляваць. Ён закахаўся ў афіцыянтку, ажаніўся з ёй, а пасля вельмі хутка страціў да яе цікавасць. Пачаў прапаноўваць абрыдлую жонку знаёмым для забаваў, і зрэшты яна стала прастытуткай. Яшчэ адзін эпізод з прыгодамі на любоўным фронце Вольнага – спроба адбіць жонку ў сябра, Міхася Чарота. Гэтыя навіны літаральна разбілі сэрца Веры, якая верыла ў тое, што Вольны добры, ідэйны чалавек. Яна вырашае засяродзіцца больш на кнігах да вучобе, каб забыць Анатоля, пра сустрэчу з якім так часта марыла ў зняволенні. Што муж Веры, ён быў арыштаваны ў тым жа 1925 годзе польскімі ўладамі, выйшаў на волю па абмене палітычнымі зняволенымі і са студзеня 1928 года жыў у СССР. Быў арыштаваны ўжо савецкімі ўладамі ў 1937 годзе у Маскве, асуджаны за удзел у антысавецкай арганізацыі, да расстрэлу. Прысуд выканалі ў той жа дзень. Вера прабыла ў зняволенні 7 гадоў, пакуль яе не абмянялі на польскага ксяндза, вязня савецкага гулага. У СССР яе сустрэлі як гераіню. У 1935 годзе Харужыя паведамляюць, што яна мусіць аддаць ордэн, якім яе ўзнагародзілі падчас турэмнага зняволення. Афіцыйная нагода – вымова за парушэнне дысцыпліны ў час допыту польскай дэфензівай. Па адной з версіяў, кампрамат на Веру дапамог сабраць яе муж, Станіслаў Скульскі. Але вось праз асабістую помсту або пад ціскам на допытах дакладна невядома. Тым не менш, ёй вяртаюць партбілет, але прозвішча ў ім напісана без літары «Н», і ад таго часу Харунжая становіцца Харужай. У якасці пакарання Веру накіроўваюць у Казахстан на будаўніцтва горна-металургічнага камбіната. Там яна працуе ў партыйным аддзеле, а таксама другі раз выходзіць замуж. За камуніста ды былога палярнага лётчыка Сергея Карнілава, ды нараджае дачку, Ганну. Але і тут Харужай няма спакою. У 1937 годзе яе вязуць у Мінск, у НКВД. Справу вядуць ажно 4 следчыя, мэта якіх даказаць, што ў час адсеткі ў польскай турме Вера стала шпіёнкай. Арыштаваная тут паказвае характар, патрабуе вочную стаўку з сведкамі, на словах якіх будуецца справа. Але зрабіць гэта ў следчых не атрымалася, бо ўсе людзі, якія фігуравалі ў справе, у тым ліку Скульскі, на той момант ужо былі расстраляныя. І гэта ратуе Веру. У яе атрымліваецца вызваліцца з турмы НКВД, у якой яна правяла 2 гады. Яе вызвалілі ў зале суда ў 1939 годзе. Калі мяне накіруюць у лагеры, я буду першым памочнікам кіраўніцтва лагераў, буду першай брыгадзіркай стаханаўскага руху і таксама буду перагрызаць горла любому ворагу, казала Вера на тым судовым пасяджэнні. Але і на гэтым прыгоды неўтаймаванай рэвалюцыянеркі не скончыліся.
Калі пачалася другая сусветная вайна, а нямецкія войскі дайшлі да Беларусі, Веру з другім мужам накіравалі ў пінскі абкам партыі. Фінадзел там узначальваў Васіль Корж, герой вайны ў Іспаніі, што прайшоў дыверсійныя школы НКВД. Таму ў першыя ж дні вайны ён арганізоўвае партызанскі атрад, у які і трапляюць суджэнцы. Сергей Карнілаў гіне ў адным з першых баёў. А Веры, якая працуе ў атрадзе як журналістка да агітатарка, даводзіцца пісаць пра гэта, праз боль і слёзы. Пра тое, што яна моцна кахала Сергея, сведчыць нават іх сумеснае фота. Амаль на ўсіх здымках, што дайшлі да нашага часу, яна не ўсміхаецца або ўсміхаецца злёгку. А на сумесным з Карнілавым бачна, як яна нахілілася да мужа, трымаецца за ягонае плячо, а на твары свеціцца шчырая ўсмешка. У той час Харужая была цяжарнай другі раз, але нават не збіралася пакідаць партызанскі атрад. Згодна з легендай, Корж літаральна сілай выпраўляе яе за лінію фронту. Ёй давялося ісці пешу на 7-м месяцы цяжарнасці, ад Жыткавіч да Гомеля. Сына яна назвала ў гонар загінулага мужа, Сергеем. От веку мы спали и нас разбудили, мы знаем, что трэба рабіць. Пасля нараджэння дзіцяці Вера працягвае пісаць, у тым ліку пра неабходнасць адраджэння нацыянальнай самасвядомасці беларусаў. Гэта, маўляў, можа стаць дадатковым стымулам у барацьбе супраць гітлерызму. Ці не варта выкарыстоўваць несправядліва выгнаную песню «Ад веку мы спалі»? Песня ў народзе не забытая, карыстаецца папулярнасцю. Чаму смерць знакамітага беларускага пісьменніка Змітрака Бядулі абышлі поўным маўчаннем? Чаму 25-я гадавіна з дня смерці Максіма Богдановича адзначана пастолькі, паколькі неабходна было значыць гітлераўскай прапагандзе? Пісала Харужая. Немногія ў тыя часы мелі смеласць пісаць такія рэчы. Але няўрымслівай Веры зноў не сядзелася на месцы, і яна папрасіла накіраваць яе ў акупаваную Беларусь. Я невыносна пакутую ад думкі, што ў такія грозныя дні, калі фашысцкія каты раздзіраюць і топчуць родную маю Беларусь, застаюся ў рэзерве, пісала яна. Для таго, каб ажыццявіць сваю задуму, Харужай трэба было пакінуць на сваю маці 2 дзяцей. Наколькі лёгка ёй далося гэтае рашэнне, мы можам толькі меркаваць. Магчыма, яна хацела прынесці рэальную карысць, ды зашыць у сэрцы дзірку, што засталася пасля смерці мужа. Магчыма, верыла, што зноў вернецца, як ёй гэта ўдавалася ў час мінулых выпрабаванняў. Але дакладна яна не была халоднай маці, якая не любіла сваіх дзяцей, бо нават новы псеўданім для працы на акупаванай тэрыторыі склала з імёнаў дзяцей і мужа – Ганна Сергеевна Карнілава. Пад гэтым імем яна і выправілася ў Віцебск. Там Харужая дзейнічала як падпольшчыца, займалася выведкай і дыверсіямі, карэкціроўкай агню. Але ўжо праз 5 тыдняў яе схапілі. Пасля катаванняў і гестапа яна не магла нават самастойна ісці, але так і не назвала сваё сапраўднае імя. Гэту інфармацыю выбілі з іншай падпольшчыцы. Пра тое, што Вера была расстраляная ў двары турмы, даведаліся па каралях, якія яна насіла пры жыцці, і якія пасля знайшлі ў рэчах забітых падчас сарціроўкі. Пра тое, дзе было пахаванае цела, невядома і да гэтага часу. Вядома ж, гэта далёка не ўсе выбітныя бабруйчанкі, пра якіх можна ўзгадаць. У нашым горадзе нават самы знакаміты драўляны помнік архітэктуры згадвацца не іначай, як дом купчыхі Кацнельсон, бо жыла там вядомая бізнэсоўка ў пачатку 20-го стагоддзя. А колькі яшчэ імёнаў мы не ведаем, бо яны зацерліся, засталіся незаўважанымі гісторыкамі ды краязнаўцамі. Спадзяюся, да часу. Але на гэтым я мушу развітацца. Хутка пачуемся.